пачнем агляд нашихых суседзяў ма в беларусі тому я зарабу размаўляць на с свое родное беларускай мое палякі мяне вельмі добра разумеюць украінцы суседзі таксама ад тыя з усходу расейцы які не разумеюць но ну, гэта ваша справа я напрыклад хацеў бы убачыцьце дарогі гарады села напрыклад, суседкі маёй польскі і тэрыторыі, якой калісьці належала да Геррманіі. Ну веддаеце, што выпадку гэтай войныны другой сусветнай. Германія згубіла мно сваіх тэрыторый, якімі яны валодалі мабуць сотні гадоў. Ну гэта расплата толькі гітлера але канешне же і нямецкага народу за тое што яны эту войну разам з рассси зрабілі Вось канене же народы Савветка союзюза і ўсёй коалицыі мірных народаў то так часоў знішчылі нацзм. Ггітлера таксама знішчылі, але немцы паплаціліся Яны таксама мільёны жыццяў згубілі Я былі як ззабававаныныя тыя часы гітлерам таксама як былі забаваныныя расейцыталіным ну, бачся колькі мільёнаў жыццяў кода канешне паклалі народы гэты бессэнсоўныя папросту э, войны. Ну добранька гэта такі ўступ невялікі я напрыклад ну што тут выбраць ну, да, глядзіце гэта мяжа паміж нынешняй зарашняй польскай і Каалининградскай вобласцю каліцінай называлась Прусія чыста нямецкія тэрыторыі. Я хочу таксама э, параўнаць як яны зараз тут жывуць. Конечно, як тут бы жылі немцы не было б ніякіх войн там гэта выглядала бы зусім інакш. А так як русский мір рускаоўныя людзі якія тутжо колькі 10годдаў дзе ў жывуць на гэтых тэрыторыях як яны перарабілі гэтай тэрыторыі Ч стала лепш чым у польскі чи не Ну вядома што за тыя часы за тыя часы сюды, каленградскія землі пераехалі ў асноўным жыхары Калішня Савветкага сюза Т іх таксама былі і, так і расейцы, былі і украінцы, былі і і беларусы, былі усе ўся, ўсякія народы у асноўным. Але Савок зрабіў сваё страшэнную, канене справу. леп без-за гэтага занадта жыць не стала, Але помнікі Кашній, пруссі тут засталіся даволі вялікія таму що я быў у кёнігсбергу Каленнинграддзе быў у гэтых гарадах калісьці я бачу як тут тыя савецкія часы насаўковыя часы як тут все рабіилась будавалася хутчэй сяго не будавалось можа зараз старрам трожкі штосьці будуць я уже м много гадоў тут не быў Ну зараз паўраўнанню ёсць такія добрая справа я Google карты можна паглядзець Ну наприклад добранька за рака заскочымем от я выбра тут стральну пауби бліжэйшае такія гарды якія таквенвен венгожево вен, венгожево так це тут єш яшчэке корша бартошица банізу бане марзурска каовалля Ну наприклад венгожево і черяхховке Я не ведаю як лісьці называлось тое той, той горад ну, давайте заскочам у той Чаняховскі Я не буду па цэнтры хадзіць адразу мяне цікавляць асноўным там дзе людзі жывуць У асноўным гэта такія прыватныя маленькія мясцовць тут у, у цэнтры не буду Мабуць авось тут людзі жывуць ёсць дарогі зрабілі Google карты і пачынаем адсюль дзесьці. Як выглядае нынешні черрняхоўск напрыклад у заашнія часы так гэта было ўсё зроблена нядаўно тут написано ў мяне картаграфечныя дайныяжо за двадцатый год ну, паглядзі добраньенько все пры і вось так выглядае зараз 10 там на под'ездзе до черняховска но канешне выглядае не вельмі не прывабна папрост не прырыадна бачта не пакошана дарога мабуць так не кепска выглядае. хтосьці штосьці тутабуде якісь будоўлі стаяць. Я думаю можа і гістарычныя будоўлі ўбачу буду зараз падарожнічаць па па, па гэтай зямлі але пакуль занадта нерывана пакуль не прывадна такія ж перакошаны там трошки лепш. Дарожки. я кажу стральну куды стральну Я думаю смецці Валя ёсць Я думаю што павінны тут лепей жыць напрыклад чынтан дзесьці ў метаруковай рассіі там России, что там жах я ужеказваў камчатку показываў сахалін куды там у рассіі заскочылі дзесьці ў браншчыну дзесьці ў пскоўшчыну. Зара пагляджу, як тутака на гэтай землі людзі выжывуць, ну, не вельмі не, вельм, не прывабліва. Але убачся, якія будоўлі гэта яшчэ пакрыта чарапіцай з тых мабуцьчасоў. Дзе ў рассею, бачыш таку чарапіцу, Мабыць глядзіце якія будынкі. Я навер, набыць засталіся яшчэ з вайны. Штосьці такое. І ўжо такі характар, а такія острыя дахі скрозь. Ну і, канешне, не коша на нічога, тут бардак срачбачся. Не вельмі нерыввабна, пакуль не прывабна. Гэта рассея.е, я думаў, што трошкі прывабней буде выглядаць дзе тут расіяя кажу не лезу ў гарады там толькі там у вот, тыя мясцовасці, дзе жывуць людзі І потым таксама на ўскрайку польскіх гарадоў местст там кажуць местст пагляджу Ну трошки тут лепей якісь магазин будыначак заглядзім далей трошачки тут ну это яшчэ тыя дамы мабыць будоўлі якія засталіся з тых часоў гэта яшчэ пасляваенные вайна тут прайлася канешне прайшлася але гэтыя будынкі засталіся ну гэтый барак вядома што збудаваны потым на гэта будоўля то не то мабыць таксама дах баччыся чарапіцы гэтай пакрыты то Это будовля мабу з тых часы ваённых тому що я ездзі по той зямлі тутбудовель будынкаў вот такіх якія засталіся яшчэ з тых часоў звай занад там много і ў гарадах ідзе так этого это гэта это черня хоск Ну дзе бы не былі гэта будоўлі з тых часоў адразу відаць важэйшая цегла кая засталася а І, а сучасныя бачите якія будынкі якія які, не прываблі якось з белай цэглы так які у нас у беларусе робляцца мне вельмі не спадабаецца белая целла та сілікатная яна но ну, просто не красць не, не могуць мальна наватгожа збудаваць дом напрыклад з белай цэглы так далей трошачки проскочым но ну, Як там выглядае ну бачце або няма ніякіх тратуараў збоку падакалад дарогі дзе тута людям ехаць альбо як недзе Ні няма нічога такое зашмураная занадто конечно зараз з польскай убачце але будоўля знов вось нямецкі будынак з тых часов і не адзін там яшчэ далей стаіць такія самыя так много кватэрны нават часы жылі Ну там что ў рассеяне ці таких будынкаў не буду сто тут яны не... адразу відаць что гэта будынки яшчэ военные добрый трошки аскотчу назад дзесьці побачу на черняховскую бліжэй какой-нибудь другой дарогу так ближежэй до центр ось тут убачу ну відаць адразу уже савецкія это коробки поставілі з тых часоў Черняховская калісьці ведаў, што тут в асноўную жылі ваенныя вайскоўцы. Роздых многа вайскоўца. Ён наслухаў тыя часы, бо мабыць гэта будоўлі з тых часоў, пасля ваенных вайскоўцы тут для сябе штосьці будавалі. Ну і пабачце, як, якой выгляд маюць тут гэтая будоўлі. Недагледжаныя, усе аблупленыя, аблезлыя балконы, які зарзавелыя, жалезы які паадставалі но вельмі вельмі нерына ўсёкесь плесенню усё пацвяло занадто непрыввабліва конечно это рассея яшчэ штосьці тут так і бачце падтрымлівае такі архітэктурныя вызнакі такія могуць быць магуць яшчэ і ў тыя часы можа нават я так і раджу, што гэта, можа у будоўля яшчэ і да ваенныя, таму што з цягліны зроблены, а потым як жа яе там абмазалі, абслюнявілі, абгладзілі вонось і, і штосьці такое, то тутут жылі, мабыць вайскоўца, можа і не. Не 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 глядзіце яшчэ лепей. Гэта будоўля ўжо відаць, толькі даваененная. Не будавалі расейцы і саветы ніколі так не будавалі. Баце як тут арачныя такія выразы з цагліны, але ўсё облезла за штукатуры нас з тых так, часоў уже пасля вайнеяк за штукатуры ні разу нічога не рабілі. гэта будоўлі яшчэ вайсковыя э, Да военны ад однозначно гэта барак мабыць уже с со, советы зрабілі ну, старый шифер якісь мох зялёны тут паскрайку расце не прывабліва занадта не прыабліва так добранька глядзім далей э, то можа які бывший ваенный гарадок не ведаю япрост не ведаю можа хто тут калісьці бу можа напишы а Тады ў каментарах что гэта такое заміцовасць у черняхоўску но ну, яшчэ так будоўлі а зноў таки тут Вайна калеішня тут прайшлалася, але яна не знішчыла гэтай будоўлі.та гаворыць аб тым, што будолі былі такія моцныя, зробленыя, нямецкія ўсё. І ў вот тыя часы якасцю якасныя будоўлі крэпкі, такія рабілі. Усе нашы продкі калісьці наві у Беларусі ва ўсім свеце рабілі, як тут кажуць, зараз навякі доўга крэпка. Будавалі доўга, але зато на часы адразу ну, відаць, якія тартакі ставілі з бетону і далей. Добранькаще раз выскачувацьсюль з Черняховску дзесьці яшчэ кусок знайду. Я кажу у цэнтр сюды не палезу тут хутчэй сяго ты в будоўлі савецкія, А можа нас на момант які-небудзь заскочуў. Добру самы самы цэнтр Черняховску ось коробкі адразу відаць, гэта ўжо канене же, савецкая будоўля. Адразу відаць, Цгліна белая. О а лядзіце я ё Гэта ж костка ляжыць яшчэ ш ш часоў. Адразу відаць, шточарняхоўску гэта нямецкія бруківка. брук ляжыць гранітны брукві шестх часовоў да военных ніхто тут канешне расейцы нічога такога не рабілі і ніякая дарууковка я шестстых часоў канешне люба глядзець я бачыў таксама ва украінскіх еўрапейскіх старажытных местах местах гэтые брукоўкі, яны сохраніся. Ну тут бачся, гэта Чаняхст, Ну гэта хіба прывабна, Ну що гэта мой быось, што гэта такое? Неяма косткі хіба нармальны палажыць дарожкі, кесь блокі палажылі, тут аблулены, А вось тут з крайку засталось кусочак яшчэ брукоўкі з тых часоў. Не лажылі саветы нічога такого, Гэта коллатаяя костка з чыстага граніту ёсць а тут тутложилі чымсь інакшым уже саветы даложили потэ потым вот і вам прыклад тых часовоў добра хоть асфальтам не закатали э, старажытныя такія моманты тут такая сохранились а той добра далей вскочам этот цэнтр самыйчарняховску самый центр не хацеў я канешне паглядзець але заскоча Ну тут уже нямецчана занадта пахціць бачце адной только брукковкай будоўлі гэта все старажытныя усе нямецкія тут на кажуць на 90сот усе будоўлі яшчэ засталіся нямецкія у черняховскі а тут зноў выглядзець з цагліны зробленыя саветы е что-то за выгляд колькі яны яшчэ гадоў тут прастаяць аблупленыя облезлыя потом развалляятся Опа там якісь касцёл стаіць штось які спік тут глядзець направо брыдка нават таму што я канешне чакаў черняховску якога ж лепшага такого краябразу дзе той я... не, не бачудзе гэты А вось тут мабузь гэты касцёл які з... З... з крайку збоку стаіць адсюль буду відаць так восьось ён касцёл пік сохраніўся ну ніяк яго не ўбачыш лепей як бы ты там не скакаў зараз той стороны ша... Оось кусочек убачану Хіба гэта советветы будавалі канешне же не это з тых часоў яны стаялі Я ведаю і чуў что тута гэтыя пікі гэтыя касцёлы не зруйнавалі нерывали так як урывали калісьці напрыклад на нашейй беларусе много касцёла паўзрывали советы або порабілі там черт ведь что ну тут яшчэ у черняховску этой старажытностьюняметчаны конечно же пахціце мне тое асабліва не цікавіць я кажу это самый центр я заскочыў храм святого бруно это был как музея якісь тут гісторі чаррняхоўска мне тайальна цікава канешне я кажу куды-небудзь наскраек адскочацьдзесьці там дзе нажывуць і параўнаць адразу же з э, польскімі местамі места польска место так, убачым тут что такое ёсць Вось я на ўскраіку Чаняхоўска як тут выглядае ну хіба та дарога бачится як якась прадпрыемства, що тут такое муб автоуслуги но ну, пакуль выговорыш муб якусь хвалера я ведае брыдкая рэклама кругом налеплена бетонных заборах Ну і конечношне яманаяями Не прывабна выглядае сам ускраек чарняхвоску вельмі обляпілі зноў цаглінамі усякімі колераамі тут відаць адразу што гэта цаліна старажытна Божа старажытна разабралі штосьці там разлупілі якія дамы злаі ну, так тут выглядае тут такія спаркіны не ббрэдка брэдка канешне на самую скрайка адразу відаць что тут няма гаспадара нормальнога Хоць і яны ў самом у самай што не на ёсць няметчынны у Еўропе Ну що это за, за відокі такія ян кругом шуміць страшэнных на скрайках няма нікога Срач кругом бачце адным словом сюды расіяя прыйшла і вось як заатае расіяя выглядае тут на калішніх нямецкіх земляхдобрнька яшчэ адскоча кулі куды-небудзь на краек шкада що я тут не магу бачиться няма тут дарог няма нічого тут можна было авось па... яшчэ кульдысці заскочыў добраньенько тут наскрайку убачу що тут такое ойй -ой, кудысь я тут залез Ну гэта Росея адразу відаць якая дарога облезлая облупленая это мабыць яке есть тут як яны кажуць дачы на дача жывуць няма канешне тут ніякіх дарог яманаяме Але Google машына прайшла і сфатаграфавала тое, глядзеце, що тут робіцца. Гэта дача. вы дзе-небудзь у польскі, што-небудзь падобнае убачыце такое. Такія дачы знойдзеце ў польскі, альбо ў Геррманіі, альбо ў Швецыі, альбо ў любой краіне заходу. О такое брыдткае штось, убачце, яблокі яшчэ вісяць, Не то лісце, мабузь такую брыдотубаччыцьце дзе-небудзь такой бардак срач. Ну канешне ж не У нас таксама дзесьці могуць у Барусі таксама дача выглядаць. Я тоже шкада що не могу. Чорное пятно зараз не не вольно, нідзе няма ніякіх дарог нічого не ўбачыш, напрыкладу в Беларусі нічога няма. А тут мабыць штосьці лепш. лепей жывуць людзі радочкам выбудовы. А дзе там лепей Такія будыночки, кейс ну, глядзіце гэта нас наскрайку на черняховского вот это тыя заборы это тартаки просто не могу на дух пераносіць навошта гэта ляпіць такое без глудзіцу безкусицу это чертрт вид что добрань тут няма чого глядеть нерыввабно добра яшчэ отскочу Ну добра черняховск не хопіць хопцы это брыду эти трэба так долго тут заставацца даляй давайте Адскуча напрыклад тут мясцовасцю, якая пабліжу такая буйнейшая так. венгожевогоже. Допже, По попадчым на так Птростаці Бед бедронка бедронка. Ну, ведаеце, як то чуваш што такое бедронка. Так, глядзім як тут у цэнтр таксама не пакуль не лезем шукаем якойсь мясцовасці на самускрайку дзесьці польскі так тут так так на что ж что а вот тут а мабузь будынки стаять бачся будыночки стаять прыватныя будыночки і поедем тут такая Оопа Вось вами польска восьось вам польска адразу адразу есть тротуарчик сбоку такія самыя будоўлі мабуць з тых часоў, але як і парадак. Як выглядае тое. Э, такія самыя будоўлі похожі, як і там, Мабыць гэта з тых часоў вае, ваенных засталіся, але яны дагледжаны, не маюць тых тартакоў пяттаніаных, няма тога жалества. глядзіце адразу жывы тартачок. Нема нічога. хочаш, можаш зайсці дадому. там якаясь елачка на расце, там якісь гарэх мабу там яшчэ штосьці і зусім інакшый выгляд дзесьці наскрайку гэта вгаже его адразу скочце Ну я же кажу могуу пакруціцца паглядзець парадачак няма тых тартаковнага адваю ёсць вось абавязкова якісь там і будыночки выглядаюць прыемна які будыночки ёсць гэтакихх на да тротуарчикі все яшчэ трошки інакшу выскочакудзеці там ну, дзесь о тут люди жывуць бачу Я нават не то что там а заскочыў сам што на ёсць такую глухаманню. Опана бачце як выглядаеце і, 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 і в такую глыхаманнь там дзе без дарогя глядзіце ў гэтым черняховску, а тут хоть і старенькая косточка якая шасцігранная, але ляжыць падстррэжана усё з толком і такія будыночки зараз сучасныя будыночки Тычасовыя нядаўна мабуць збудаваныя Як выглядаюць напрыклад яны тут так ад дзесьці там на ўскрайку венгажова венгожево енгожева бачще адразу і не скажеш то штосьці такое так глядзеце гаражак заехаць можна. Ау, там туды под домик невялічкі акуратненькі колькі тут яліна роздых расце маленькі тарчачок ўсё відаць для того людзі роблятьць каб напрыклад паказаць як і меня все прыгожа ў дворры вылажу на каменем тут мелкім каменем і все падтрыжана все аккуратненько гэта вам показываю параўнанні з гэтым чарняхоўска чарняхоўска нічога так такого падобнага нават і не знойдзеш я тут лишь толькі что вам показыў так добранька выскочым дзесьці у тое место мясцова на самым самым дзеці так можа тоже на на секунд які заскочыў у центрнттру дзе тут самы центр гажева он бабу тут дзесьці мабу здесьсьці тут ггляжу тут Но не самы центр, бо я не разберусь дзе тут, Ну на секунд забаччу венгажева. Парадаччык, що тут казаць. Што тут казаць? Няма якких вялікіх будоўляў. Кветачкой цветуць, ёсць тротуарчыкі. Ну, это ўжо будоўля, конечно, з сучаснай штосьці такое для асноўнай масы людзей. Яще раз адскочу. Наускраек, так щоб хоть трошки дзесьці на краешек. О тут напрыклад. Опа, тут така уже старажытны якісь будынок. Пашце з тых часоў так таксама відаць з тых часоў. Відаць адразу старыной такой. Анттен прада навешалі навалам. Тут люди жывучыны жывуць дзесьці на ускраіку, на ускрайку, Але патрыжана карчову няма ніякіх скромненько не занадта гляджана, але, але О, тут дагледжана але алецяпіма тут будоўлі палепшае ўсё кром падстрыжана Хоць і такія будоўлінага кватэрныя мабыць тут жывуць венгажевавека мяс маленькі але трошки опа і тут і бачце костку таксама убачы во яна костка С тых часоў мабыць дарога, тому что такія костусткі зараз асабліва то не выкладаюць цэлыя вуліцы Хч ўсяго гэта костка А можа дзе послеля ває паслявае пасля вайсковыя тыя моманты такія вылажалі той костка можаш яшчэ з тых часоў і такія буовлі тут тоже. Галоўнае що чыстенька польскаябаччыўволі чыстае паньство Занадта чыста там нідзе смецця не ўбачыш нічого. Так прывабліва даволі прывабліваўся польская гэта на поўначы тут найбеднейшыя такія, як і на ўсходзе польскі найбеднейшыя мясціны ва ўсей польскі сама лепш жы жыве польска гэта на поўдні і на туды паўднёным захадзе бліжэйЧхі і бліжэй Грманіі І прывабліенька красіцца штось якісь там кафешки мабыць туды хтосьці кольасці прыходзіў і сядзел попіваў гарбаты так далей сюды там якаясь будоўля вядзецца рэстаўрацыя мабуць будынак старэнькі тымчасова абнесены відаць таким тартаком металёвым і вось такі выгляд польска мая прыемна прыемна вельмі нават прыемна мабуць якаясь школа ч якась Штосьці такое хутчэй сяго школа. Так далей скочым. Вось так выглядае венгожевы. Ну добра адскочым тады у польскі з такога места яккой убачым э, вёскі. вёсачки, вещь по-польску то вещ. Зараз убачым, тут ёсць якая вещь, А вось штосьці такое і ўбачимо малюсенькі, малюсенька ўздоўж. дарогі, А на ну ўбачым, як тут людзі жывуць. Ну, вось яна глухамань польская. Ага. Пару хацінак только стаіць. пару якіс будыначкаў і кветочки І што і траттуарчык. І ён з костачкі вылажаны сучасны, прыемны, прыгожы і глядзіце ў гэтай вещиі ўсё пастрыжана вароты такие не то что зарабены з жалеза авось просто колькі досеча доачак і якая сеточка нацягнута і все і там бачу трактор тут, мабуть, рульник. Рульник Рульнице, люди, які трактор стаіць тут мабыць рульнік рульнік тутака жыве рульніцы то людзі якія жывуць на зямлі рульніцы гаспадары фермеры восьось яны живутвуць тут такая О, о той малюсенькай малюсенькай якойсь там колькі дамоў і тоже кветочки хайдоик які глядзеце кругом кветочки як прыемна глядзець як прыемна вы дзе-небудзь на рассеі убачыце кветочки в іхніх деревнях А ага, зараз там ме... замест кветачак бур'яный шумяцьк три метры высотой некошаныя і ўсё нагу можна зламаць у ямах засрана забллёвана не дай божа гаварыць мне нават няма. Гглядзіце гэта польска, папроста маленька вёсачка, куды я заскочыў дзесьці на поўначы на, на соль шчызні. А Гподі бачце які заборчык для чога Ён просто для красаты, а не для того щоб схаваць, зрабіць крэпа ссякуюсь. Тут нават зрабілі з дрэўна. Вось яно, як выглядаеце. Тут таксама якісь старыя будоўлі. О, глядзіця гэта дом, які быў быў пабудаваны, мабуць яшчэ з вайны. Тамуу што адразу аркі рабілі толькі ў тыя часы, які балкончык, гэта ўсё сохранілі з жалеза такога раздутага. І гэты дом сохранілі з тых часоў. Гэта будоўля стосоткаў да ваенна. Можа нават і гэта чарапіцца таксама. Ты дах счарапіцца з чывонай, таксама давайсковы. бачце, як зроблена. Адразу відаць, гэта з тых часоў. ундамент, глядзіце всплыт. У нас таксама калісьці рабілі з такіх гранітных глыбаў з каменя, груба. Як усё? Гэта вещь, вось польска. Я зараз убачу. Вот дзесьці як то кажуць у цьму тараканя ў расейцы ну, подскочым далей бліжэй таксама вось что тут такое заскочым вось сюды опана наці зноў польска там уже такая глухаманньшань і тутыка ўсё прывабліва стаіць домик так сама гэта 100сотков яшчэ да военны адразу па гэтых окнах па гэтых будоўлях можна удзіць, То яны засталіся з тхняметркіх яшчэ часоў з тых польскіх часоў, да нішніх, даўнішніх добрах, то так аніву затрымліваецца, таму што свет святла няма. і тут хачэй нічога тут асабліва не відаць. Так адскочуўкой-небудзь весьь там,дзе дзе больш трошкі лю людейй жывіка на самай граніце, то вот, бачце, расіяя напісана і польска. Дом бровка. У нас таксама есть такая мясцовасць домбрка.клелі шак, клелі Мае. Расожа. Так Дбровка, Что тут на той домбровце Забачым на самай граніцы з польска. Ось акадра колькі то 5 якіх толькі домоў глядзіце якадарога выклажана таксама якой з косткай но ну, сучаснай але костачкой На самай сама граніцай з Росси Мабыць 100 метр да граніцы і ну, убачым что тут ёсць Так таксама будыночки якія стаяць глядзіце няма ніякіх заборчыкаў нічого стаіць кладому самоход і ўсё і тут нічого нічого не няма там якась гарачка хтось добра скочам далей яшчэ граца чтото відаць самой граіцы А як подскошаш сюды з той стороны павінна і тут таксама быть у Росеі ну паглядзім як тут з той стороны дорога Ояк выглядае буквально праз кілометр які два от той польскі Дроза відаць все і на акшай Ну что? відоки Ніякі. ніякие ніякіх відоков пераскочыў у расійскую сторону ну что гэта такое вы убач такі буряный бачится що робіцца кто тут жыве на той стороне граы спадзяжах попросту жах не хо яшчэ не буду выскакать нас польскі повервярнуся суды заскочу напрыклад так венгажеева но ну, блізка якойсь мясцоваць вот тут такая так без акуляры убаччыць що вельмі векі маленькія літарамі написано срокова срокковскі суходова карлова лешшне его ядскоіца лешні руф вулька яковска косакова я букіка старыя букі все букі осады ельчыны колькі лейни це ж таке добре заразу бачимо це тут здаєще те місцеоще побачимо по гляндами десовващ у польце так і зараз так само польска одрау десьці на самомм скрайке тут хтоці штосьці будує бачите самоходстої і будуовля все заборонее Ну ясно штосьці тут будують мені сюди вскочили да адраз за що тутбудовлі давайте далей трошки адскочым не там мы не заскочили то сплошная будоўля не на той стороне там где люди люди мішкаю сюдыдзесьці на той сторону О як бы вы, выглян до польска тая самая мясцоващ але трошки інакшай жеева кетчын кат каўкі каўкі якісь калкі тут навіска такі восьось маленькая вещьдзе там у польскі там будоўля шля все аккуратно все добранька все прывабненько все зграбненько всебачце адразу паказвае маленькая мясцоваще якась такія плошща цэнтральнаке кошщуів сто то добра хочав би трошки послухаць Жбек про прокоментавалі таксама поляцца я е, як сончат польскі częсто еж ти крає на, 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 на венцыі то на ўсход польскі дуже часу там би але і Mnie jakieś miesiąc pożyć w Polsce i ja będę rozmawiać tak Dowolnie zgrabno. Od razu. Kilka już czasu nie było polskie Tak, bank społeczny, nie spółdzielczy. Bank spółdzielczy. Język e, polski e, po, po, język polski albo polska mowa. Так, даволі для беларуса не цяжкае простае любой беларус якой володой добра с своей роднай мовай заедзе напрыклад до польскі і праз тыдзень-два можа які месяц пачинай размаўляць по-польску без всякихх там проблем бачите як выглядае т твоя маленькая якаясь мясцовасць привабліка все кукром ёсць скосткі выкладаныя тротуарчики все привабліва выглядай якісь маленький склепик склепик то і у нас таксама склеп что-небудзь можем там склепы надбатьпоживчи склеп споживчи значит так і з продовольственный па-разійску магазин О як выглядає дальше все нас краяк нас краяк ну, приваблі это польска Гэта польска зноў зараз прываблаліва прывабліва кругом нават калі маленькая будоўля глядзеце Нават зруры зрабілі тартак якась але кругом все пакошана нідзе буряно няма Нідзе вы не бачце якісь ставочак маленькі бачце вада зацвіло ўсё там плавухо і зацягната і далей глядзем зі по-польски конечно я, я хацеў бы тут таке дзесьці Мой жонцы зараз ёсць э, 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 Родзічы жывуць здесь на сольчызні хотелосьлось бы калі-нибудьзь приехаць у тыя краі убачыць таксама нажыо падымаць порабіць відео і показать наживо так як я рабіў калісьці на мало польскую ездзі там акоца кракова ягодунайца закапанего і бліжэй туда до самойй славацы да граніцы са славаці так цікава яшчэ тут убачыць бачите все зграбненько все меня вельмі подобаецца это жыццё вёсочки маленькой вёсочки вщи все достойнама глядзіце няма бур'янова это просто трава рассе хутчэй сяго я на скошваецца можа якая жывёла с часам я гэта не все будзе дзесьці малачко давай там мяско вот будоўлечка і все нават тут стаіць штосьці я якісь там самоход якісь на чэпа і ўсё-таки не ў бар'янах шуме что не відаць гэта нічога ўсё все равно косится это лето это лето ну, і няма не гэта тартакаў дзіких это глухаманнь глухаманню тожедзесьці у польскі о все жывуць у асноўным рульніцы штосьці тут, Штось тут накруцілі ў гэтыя тубы так далей яшчэ скочам то было мясцовасць так сороккова якісь вангеліцко-августовскі так бач я трошки пачынаю чытаць по-польски. Что там напісана Ну нават такое янковіце як янковіцабачимо що там два дамы стаіць Ну що там мой тых янкавіцах малюсенькі малюсенька два дамы будоўля яась старенька тоже бачце як зроблена гэта з тых часоў вайсковыя яшчэ калісьці рабілі два дамы стаять і ўсё Оось тут нічога не няма якась хутор бабуось тут Тут ніхто мабыць не жывы не хтосьці тут жыве. Адразу відаць то тут така не занадто ўсё дагледжана там що хутараў далей не няма нічога Але яка глухамань убачце як та глухамань все нічога два дамы і ўсёще раз так я і казала Так та это хутар чыста хутар якісь убачыў самае сю не на ёсць такі хутаряску хутарская сістэма усей польскі таксама тут бачся хутар колькі дамоў жывуць і тут пару дамоў і тут мабыць якія радзіны Оось Убачылі бы дзе-небудзь такі хутар у Росіі там бы чорт гол зламаў бы. добра я зараз паспрабую знайсці на той стороне таксама хутар праз граніцу вот граніца не штосьці такое тут хутарка быў так тут няма нічогаога ідзе але ідзе о тут шсьці ёсць шлюз напіс мазурского каналабаччым тут щосьці якась забудова стаіць у іх Ну вот, адразу які выгляд бачце така сама галухамань і по той стороне граніцы мяжы что Адразу все відаць. Так, далей вот тут такаякая вёсочка стаіць з расейска боку дзярыуня ну адразу відаць дзярыўня это дзярыўня того боку з рассе всяка будоўля ну, мрачно конечно не прывабліва все это глядзець адразу нерывабліва як адрозніваецца ад от польскі ось кала дома пад'ездзік таму ўсё было б вылажана бкорска абавязкова быў бы троуарчык якіх ні бур'ё бы то шумоў не шумела бы і доік выглядаў бы добра прывабліў тут такога няма хоць і домік мабыць гэтых часоў яшчэ да так гэта будоўля да вайсковае бачце зноў тое самае гэта яшчэ да ваенна а ў якім я наставіў і навоштаго вот гэта загарадзіў навошта ад каго гэта і срач загарадзіў навошта гэта паставіў поддзе боже мой но ну, это расійскі менталітет такі Неажлівы просто немажліва расійская абавязкова трэба штосьці застраць насраць весить якого забора страшэнна Дай боже Таму что як только убаччу ту Росею так меняпанчынатраці натолькі я уже і на дух не пераношу гэта бардак гэта срачыла Это все залежыць ад людзей прост залежыць ад людей хаце либо бы житьць по-людску і адны паглядзе і бачся бы знову усё карчаами позаросла і тут люди тут бідач, жывуць тут відаць що жывуць бы там штосьці вісіць на шторках байкес ружы вон цветуць там штосьці расце калаому яны тут живутвуць А як ямі настане глядзець зас раны попросту зас ра не хочется не бру там казаць але засра якісь само ху тянется ніяк не не об'едзе его ніхто О, трошки проскочу далей обогнать так выглядае 10 якась дзярэуня і глядзіце обочыны вассямас відацьмас беларускі тоже карчынаунница его якой як выгляд такаясь вёска 10 тут не чарняхолска мабыць яшчэ штось железнодарожная адны і тыя савецкія наз... назвіска это просто бры... брыдота сслашная Так заглядам дзе тут можна пагаваць Ну давайте оттуда убачыш что-то Ну тут яшчэ пару будынкаў якісь сучасных мабуць яшчэ хтосьці трошки лепей жыве там будынак старжжытны стаіць малявалі дрэва так старажытны будынак нават кеточки я ну, тоже хоть трохі людзі але кала дома глядзець а ты сараі паатыкалі страшэнны гэтыя дрэвы стаяць старыя старыя так зароб бачым що за дрэва Ну гэта ясень я гляджу па па лісце і пакары што гэта стаіць старыясен якісь 3 ну, другі ттреці тая мабызь я, я шстых военных часоў обсажана дорога была ясенем яшчэ так это ясень стосот Таму що я ў дрэвах добра разбіраюсься то гэтаяссенень а тут так не тут так мабуць чи ліпа чи то полеля стаіць это ясень так цікава это тоже ясень А это не это ліпа так альбо везыиналяжу па по покары не это не вяз чевязча ліпа Ну добра не будзе тутка уже ганарыцца там що добрабійся у дрэння с фотак старэйшихось так выглядае з той стороны да. не вельмі не вельмі адразу відаць что гэта не польска бы польцы так не знайдзеш такія мясцовасці хоть і тут намного лепей выглядае на напрыклад дзесьці у цэнтральнай Росеі добранька ну мабыць буду на гэтым скончваць зноў 44 хвіліны уже гэта маё паожжа цягнецца вы ўбачылі по одной і другой старане за одной стороны нагадвае этоканинградская вобласць калішняя зе земли Прусії я яны стане і самая поўнаць польскі адразу все вам відать добра хоть пропісаныя дарогі можна штосьці паглядзець побачыцька дзяку за это далей будем что-нибудь яшчэ глядзець асабліва цікавыя моманты сачыць слядкуйте за, за моимі роликами вельмі прыемна что пішце коментары і яны у асноўныя усе у пазітым, на ўдобранька, здароўяць і далей будемм падарожваць па по свеце.